праваслаўныя традыцыі пакалення герояў працягваюць сучасныя вайскоўцы. Сёння гомельская пагранічная група адзначае 22-годдзе з дня стварэння. Адно з мерапрыемстваў святочнай праграмы – адкрыццё фотавыставы «Там, дзе пачынаецца дзяржава». Экспазіцыю наведалі нашы корэспандэнты. Аўтары фотаздымкаў, якія ўключылі ў экспазіцыю пад назвай «Там, дзе пачынаецца дзяржава» – журналісты Гомельскай вобласці. Наведвальнікам бібліятэкі імя Герцена паказалі працоўныя будні на пагранічнай заставе. На здымках служба на мяжы і ў пунктах пропуску, а таксама моманты затрымання парушальнікаў. Это единственные, ну скажу по-старому, войска, которые находятся в постоянной боевой готовности и постоянно с боевым оружием. Не каждому дано ходить по последним метрам родной земли. И у нас эту почетную миссию и обязанность выполняет даже военнослужащие срочной службы. Здесь прекрасно показаны основные моменты, такие запоминающиеся для Гомельской пограничной группы. Я считаю, что вот эта выставка позволит молодежи, позволит людям оценить, увидеть всю нашу жизнедеятельность. Увайшлі ў экспазіцыю некалькі работ журналісткі Дар'і Малажаўскай. Карэспандэнт газеты «Гомельскія ведамасці» ўжо некалькі гадоў асвятляе работу вайскоўцаў, у тым ліку пагранічнікаў. Репортажная сёмка, работа в отделе новостей, она предполагает, наверное, даже какую-то случайность и везение. Вот. Например, фотографии там, где летит аист рядом с вертолетом, автожиром пограничников. Это чисто была удача, то, что в этот момент мы были на вышке, в этот момент пролетал аист, рядом красивое зеленое поле. Вот. Поэтому все сложилось. Там, когда тебя замечают, когда даже твои вот чем-то случайные снимки попадают на выставки, оказывается, на них приятно смотреть. І вони не хуже других. На адкрыцці выставы прадэманстравалі абсталяванне пагранічнай групы, а кіраўнікі часці адказалі на пытанні гасцей. Азнаёміцца з работай пагранічнікаў гамяльчані могуць да 9 верасня. Вераніка Гамзюкова, Павел Антонаў, тэлерадыёкампанія «Гомель».